Гэта трэці зборнік архіўных дакументаў, падрыхтаваны супрацоўнікамі Брэсцкага абласнога дзяржаўнага архіву ў суаўтарстве з навуковым даследчыкам Евгением Розенблатам, які стаў даступны шырокай аўдыторыі. Першыя два адлюстроўвалі перыяды Брэста, пачынаючы з 1919 і до войны. Старая, в том числе моя идея, представить каким-то образом тему город Брест, или, скажем, вообще белорусский город, годы нацистской оккупации. И здесь нам повезло, потому что Брестский государственный архив обладает уникальной коллекцией документов, которые просто грех было не представить. Трэці зборнік адлюстроўвае паўсядзённы ўклад жыцця брэсчан з прыходам фашысцкай улады. Загады тагачаснага кіраўніцтва, справаздачы, пратаколы, рапорты і заявы. У зборнік увайшлі 334 архіўныя дакументы з чэрвеня 41 і па ліпень 44. Самы унікальнай сваёй трагічнасцю кніга у ліку жыхароў Брэста вялася штодзень гарадскім кіраўніком. У ёй колькасць прыбыўшых і пакінуўшых Брэст па нацыянальных прыкметах. 15 октября 1942 года в графе «Евреи» значилось 16 934 человека. 16 октября сотрудник городской управы также точно написал эту цифру 16 934. Однако, судя по всему, вскоре поступила иная информация, эта цифра была зачеркнута, и в последующих числах в графе «Евреи» прочерк. Как известно, в ночь с 15 на 16 октября 1942 года все жители еврейской национальности были расстреляны на Бронной горе. То есть вот этот документ, он ярко иллюстрирует, вот как за зачеркнутым статистическим показателем судьбы почти 17 тысяч человек. Вельмі важная частка зборніка каментарыі. Для іх напісання складальнікам прыйшлося вывучыць каля 1000 дакументаў. Перакладаць даводзілася з 3 моў. Унікальныя фотаздымкі здабытак краязнаўчага музея. На жаль, дакументальных пасведчанняў па карніцкай аперацыі ў Брэсце амаль не захавалася. Узнавілі прабел дзякуючы расійскаму дзяржархіву. Разлічаны зборнік на навуковую аўдыторыю, але складальнікі ўпэўнены, будзе зразумелы і аматарам. Першапачатковы тыраж 200 экземпляраў. Яшчэ шмат унікальных і невядомых старонак захоўвае абласны архіў. Першае пасляваеннае дзесяцігоддзе, верагодна, будзе пакладзена ў 4-ю кнігу цыклу. Ірына Нікіціна, Тыгран Акапян, телерадиокомпания «Брест».